За кароткі час з дапамогай дыска мы пазнаёмімся з прыродай Беларусі, павандруем па нашай краіне, даведаемся пра славутых людзей і гераічныя падзеі беларускай гісторыі, пра дасягненні незалежнай Беларусі, якімі можам ганарыцца сёння, памарым пра будучыя поспехі. Праграма, змешчаная на дыску, запускаецца аўтаматычна. Так выглядае галоўная старонка. Разгледзь яе ўважліва. Звярні ўвагу на кнопкі, якія дапамогуць табе працаваць з праграмай. Закончыць працу з праграмай. Шчоўкай па гэтай кнопцы левай клавішай мышы, калі трэба закрыць заданне ці выйсці з праграмы. Згарнуць акно праграмы. Шчоўкай па гэтай кнопцы левай клавішай мышы, калі трэба згарнуць акно праграмы. Каб зноў разгарнуць яго, неабходна шчоўкнуць левай клавішай мышы па адпаведнай кнопцы на панэлі задач. Выклікаць дапамогу. Шчоўкай па гэтай кнопцы левай клавішай мышы, каб даведацца, як працаваць з дыскам, як выконваць заданні. Адкрыць метадычныя рэкамендацыі. Тут змешчана інфармацыя для настаўніка. Вернемся да галоўнай старонкі. У яе левай частцы размешчана панель выбару тэмы з паласой пракруткі. У правай частцы знаходзіцца панель выбару прэзентацыі і панель выбару задання, якая таксама можа мець паласу пракруткі. Для выбару тэмы шчоўкні левай клавішай мышы па адпаведнай выяве. Пры гэтым у правай частцы галоўнай старонкі з'явіцца спіс прэзентацый і заданні па дадзенай тэме. Для выбару прэзентацыі шчоўкні левай клавішай мышы па назве. Каб спыніць прэзентацыю, націсні клавішу Escape на клавіатуры. Каб паставіць прэзентацыю на паўзу, націсні прабел. Для выбару задання двойчы шчоўкні левай клавішай мышы па яго выяве. Нельга выбраць новую тэму, пакуль ідзе прэзентацыя або выконваецца заданне. На галоўнай старонцы і ва ўсіх заданнях ёсць надпісы, назвы тэм, прэзентацый, апісанні заданняў і іх элементаў. Усе надпісы агучаны. Каб паслухаць, як чытаецца надпіс, шчоўкні па ім правай клавішай мышы. Тое ж самае можна рабіць з фотаздымкамі і малюнкамі. Назвы прадметаў, жывёл, будынкаў, месцаў, якія на іх адлюстраваны, таксама агучаны. Калі ты не хочаш слухаць аўдыёзапіс да канца, націсні прабел. У кнізе ёсць фотаздымкі, пазначаныя асаблівым сімвалам. З дапамогай свайго смартфона ці планшета ты можаш іх ажывіць, ператварыць у відэаролікі. Усе відэаролікі можна паглядзець і на экране камп'ютара. На галоўнай старонцы шчоўкні левай клавішай мышы па выяве смартфона. Каб запусціць відэаролік, шчоўкні па белым трохвугольніку на фотаздымку. Каб спыніць, па белым квадраце. Разгарнуць запушчаны відэаролік ты зможаш, шчоўкнуўшы па ім левай клавішай мышы. Перайсці на іншы разварот кнігі дапамогуць кнопкі «Наступная старонка» і «Папярэдняя старонка». Калі ты, дарагі дружа, гатовы да вандроўкі, запомні, цуды адкрываюцца пільным людзям. Таму глядзі і слухай уважліва.